З дня перамогі ў Вялікай Адчайнай вайне прыме ўдзел практычна ўсё насельніцтва краіны. У многіх раёнах і гарадах пройдуць народныя гулянні, канцэрты, мітынгі, шэсці, вечаровы ушаноўванні ветэранаў вайны і працаўнікоў тыла. Адбудуцца маладзёжныя дыскатэкі і агеньчыкі. До 9 мая проведены ў належны стан мемарыяльныя комплексы, помнікі, абеліскі, брацкія магілы савецкіх воінаў і партызанаў. І вось у пасёлку Дружны Пухавіцкага района аддзел адукацыі пры шэфскай падтрымцы Міністэрства адукацыі правялі ваенна-спартыўнае свята. З месца падзеі рэпартаж нашага корэспандэнта. Для ветэранаў, якіх з кожным годам становіцца ўсё менш і менш, гэта асабліва трапяткія мерапрыемствы. Бо яны памяць не толькі пра 56-ю гадавіну з дня перамогі, яны памяць пра іх апаленую вайной маладосць. І свята, якое было арганізавана толькі маленькая частка той даніны павагі, клопату, удзячнасці, любові, якую наша маладое пакаленне можа аддаць за мірнае неба. Зараз перед святочнымі днямі памяць сівых ветэранаў вяртае іх у тыя далёкія ваенныя часы, якія для нашага пакалення это проста гісторыя, але гісторыя, якую мы даведваемся са слоў тых, хто прынёс нам мірнае неба. Вы скажыце, якія зараз вам успамінаюцца моманты з таго часу? Успамінаюцца асабліва баі ва ўсходняй Прусіі і канкрэтна бой за горад Гумбінінам. Менавіта ў тым баі я падбіў 45-метровай гарматы перший немецкий танк. Я пришел, чтобы больше никогда не повторялось войны, чтобы наше молодое поколение отстояло честь и достоинство бывшей нашей Советского Союза. Сярэдняя школа пасёлка Дружны Пухавіцкага района Дмитрий Артюк, Александр Шостакович, АТН.